Усіх вітаем! У нас сёння чарговы выпуск падкасту, і сёння мы абмяркоўваем такую тэму, як бы змяніўся свет, калі б зніклі ўсе соцсеткі. У цябе 100% ёсць чаго пачаць. Я пачну з таго, што ў мяне адразу пакуты выбару. Мы абралі гэтую тэму трошкі раней, не так, як папярэднія нашыя падкасты, што мы записывалі, калі мы просто вось мы абралі тэму і вось мы ўжо пішам. А тут у нас быў час на падумаць, і гэта стала маёй праблемай. Бо я быццам бы забагата часу прысвяціла таму, каб гэта абдумаць, і да чаго я прыходжу, што ў мяне пакуты выбару. Я з аднаго боку капец як за, мы уяўляем, што вось у нас 21 век, 21 стагоддзя, мы маем той ровень развіцця тэхналогій, які маем, і уяўляем, што вось, хоп, не канец падкаста, плясь, і няма соцсетак. І я, вот, разглядаючы абодва гэтыя бакі, я з аднаго боку капец як за тое, каб яны зніклі, бо там ёсць вось гэта, я далей пра гэта буду дзяліцца. І з іншага боку капец як супраць. І ў мяне пакуты выбару. Я не магу сказаць, што я вось аднабакова хачу, каб яны знікалі, ці не хачу, каб яны знікалі. Пад сацыяльнымі сеткамі маецца на ўвазе там Instagram, TikTok, напэўна, напрыклад, YouTube, окей, не Telegram, не WhatsApp, то бок там, дзе можна перасылаць паведамленні адно адному, там, дзе можна стэльвацца, то бок гэта, напэўна, застаецца. О, як? Ну, можа не застаецца, окей, ладно. Я просто думаю, у гэтым кірунку, то бок, што вот там, дзе ёсць лёгкі дапамін, вот гэта ўсё знікае. Не, ну, слухай, у Тэлеграме таксама багата не гутарак, а груп для падпіскі, у якіх можна таксама, як і ў Інстаграме, гартаць, і будзе табе шчасце. Крацей, я окей, мы, значыць, па-іншаму трошкі падышлі. Я падумаў вот пра гэта ўсё ў кантэксце таго, што знікае там Інстаграм, TikTok, вот усялякія гэтыя забаўляльныя усе штукі, яны знікаюць, і вот мы маем толькі вось гэтыя messengers, і гэта, умоўна, як ровень нейкага там, які там год, там, 2005, 2007, вот усё, калі ёсць толькі, умоўна, смс-кі. Просто што гэта смс-кі, яны вот у мессенджерах. І голубы. Хто? Які перасылаюць лісты. Таксама ў чорна-белы. Так, у цябе ёсць два падыходы. То бок, ты з аднаго боку думаеш, што гэта будзе ок, выдатна, ўсё проста клэба-зэба. З другога боку, ты думаеш, што гэта будзе дрэнна. Патлумач. Давай з негатыўных, каб скончыць нейкай пазітыўнай ноткай. Ну, давай. Першым з такіх негатыўных аргументаў адмаўлення ад соцсетак гэта тое, што згубіцца звязак багата з кім. Бо калі ўявіць, што ёсць толькі смс-кі і званкі, то губляецца, ствараецца нейкая бурбалка такая мясцовая, што вось сённяшнім днём я магу праз Інстаграм звязацца з маім сябрам з Ангельшчыны, абмяняцца нейкім досведам. І мы дзелімся, што вот а ў нас, а ў вас. Вось гэта. І гэта як мінус, бо смс-камі будзе дарагавата перасылацца за мяжу. Ты гэта разглядаеш вот у кантэксце, што нават няма, умоўна, Тэлеграма, то бок, калі ёсць проста званкі і ёсць проста смс, то бок, умоўна, кажу, як там было таму, якім там годзе, умоўна, таму 2005. Мы вот з табой, калі абмеркавалі тэму, мы з табой не абралі нейкую мяжу, да чаго вяртаецца. Ты вось уже некалькі разоў сказаў пра нулявыя, а я чамусьці адкацілася ў 90-е. Не, ну это плюс-мінус уже тое ж самае, умоўна. То бок, маё дзяцінства, калі мне з'явіўся тэлефон, у мяне тады былі толькі званкі і смс. То бок, я помню, што капец колькі грошай траціў і неяк прыхаваны ад бацькоў там закідаў грошы, бо багата ішло на смс. Там дзяўчатам там пісаў. Але дзяўчатам ты мог пісаць толькі якія жывуць недалёка. Так, я разумею, гэты аргумент я разумею, але вот калі то бок яго, моўна, неяк працягваць далей,
то я думаю, што калі б уявім сабе не наступіў гэты момант, калі б зрабілі Instagram это вот все, то магчыма нейкім чынам тэлефонны звязак ён бы пашырыўся, не ведаю, напрыклад, на ўвесь свет, што можна было патэліць роумінг што? Ну окей, губляем звязак з нейкімі там сябрамі з іншых краін. Што яшчэ? Яшчэ адзін негатыўны бок адмаўлення ад соцсетак — гэта іншы бок рэкламы. Сёння, уявім, я хачу абраць найлепшыя памідоркі. Это метафарычна, мы не пра памідоркі, але там, не ведаю, бранзалет, гадзіннік. І багата стваральнікаў усяго ёсць у Інстаграме, у Ютубе, у тым жа Тэлеграме, а калі гэта ўсё адкінуць, то вось у мяне як у карыстальніка будзе трошкі іншы выбар сярод таго, што я магу купіць. Заходзіш у Google, пішаш там купіць бранзалет, табе выбіваюцца сайты, якія прамуюцца ў рэкламе. Ага. Вось. То бок я нават не даведаюся пра тое. Можна ж абраць і іншыя сайты. Агулам так. А калі мы вяртаемся ў бок 90-х, то у нас цяпер ёсць газеты. І там жа і знаёмствы, там жа куплі, продаж, Тындер. Ага. Усё там. Усё адным. І, дарэчы, пра газеты, зноў жа, маючы соцсеткі, я чамусьці пра Google, я таксама не разважала ў той бок, што у нас ёсць Google, ці там ChatGPT, я чамусьці адкацілася ў немень агулам усяго інтэрнэту, ці што будзе меншая колькасць інфармацыі. Што сёння я магу з розных бакоў зайсці паглядзець, падсуджваюць Барселоне ці не падсуджваюць, я магу паглядзець погляды людзей, якія заўзеюць з аднаго боку і з другога, і сабраць быццам бы нейкае сваё меркаванне. Вось, а там, калі адкрыю газету, я буду бачыць тое, што мне напісалі ў газеце. Гэта слушна, але я проста хацеў сказаць, што падаецца, што сёння не ўсім патрэбна багата інфармацыі. Просто сёння таксама багата людзей і маладых, і сталых, і абсалютна любога веку, што людзі карыстаюцца адной нейкай крыніцай інфармацыі, і ім гэта ок, то бок мала хто нешта там заходзіць, правярае, там факт-чекінг і вот это вот усё. То бок я згодны, але просто трошкі пераносячы гэта ўсё на тое, што мы маем сёння, калі нібыта, як это, у цябе ёсць доступ да ўсяго інтэрнэта. Ты абіраеш глядзець порно. Ці знайшоў ты нейкія негатыўныя бакі адмаўлення ад сацыяльных сетак? Напрыклад, калі уявіць сёння, што вот так вот раз знікаюць інстаграмы, тыктокі і гэтак далей, я думаю, што збольшага у гэтым ёсць толькі нейкія пазітыўныя штукі, бо я мяркую, што забагата людзей сёння яны маюць вот гэтую нейкую залежнасць ад сацыяльных сетак, ад хуткага дапаміну і вось гэтага ўсяго. І гэта відавочна не вельмі добра. Я разумею, што такім чынам, калі б зніклі б сацыяльныя сеткі вот гэтыя ўсе, то багата б людзей бы згубілі працу, там блогеры, контент-мейкеры, маркетологі і гэтак далей. Хаця гэтага раней не было, і людзі займаліся чымсьці іншым. То бок відавочна, што тады б развівалася нешта іншае. Карацей, што людзі згубілі бы працу, але я думаю, што соцсеткі вельмі моцна ўплываюць на людзей, улічваючы вот гэтыя ўсе тренды, як гэта завуцца, гэтыя штукі. То бок, калі людзі глядзяць на іншых у інстаграме і такія параўноўваюць сваё жыццё, ад гэтага розныя там стрэсы, нервозы і бла-бла-бла. Карацей, я думаю, негледзячы на тое, што якраз такі вот мы ствараем контент для сацыяльных сетак і нібыта як намагаемся рабіць свой контент такім, каб людзі хацелі яго глядзець і працягвалі яго глядзець. Вось. Але я думаю, што сацыяльныя сеткі ўсё ж такі збольшага гэта такая шкодная гісторыя, чым добрая. Вось. Яшчэ сюды плюс рост адзіноты, тое, што людзі нібыта вот як ты гаварыла... Ты можаш стэліцца з кімсьці з іншай краіны, але вы у тысячах кіламетраў. Вось. Таму гэта трошкі такое сабе. Ёсць яшчэ адзін мінус. Давай.
узнікнуць праблемы, як бы так сфармуляваць, з мабілізацыяй і арганізацыяй. Уявім, падтрыманне нейкіх валанцёрскіх гісторый, даруйце, збольшага адбываецца праз соцсеткі. І вот сённяшнім днём у мяне ёсць такая мікразвычка, штомесяц дасылаць там нейкую капейчыну ў бок падтрымання адной арганізацыі, якая займаецца коцікамі. Вось, калі б не было соцсетак, немаведама як, то бок я бы просто бачыла гэтых коцікаў і не ведала б, а ў мяне няма не так каб магчымасці, а што? Котика бачыш, такая ему 10 рублёў пад лапку. Ага. Як у азіяцкіх краінах, дзе там у тебе QR-код. Ну. Тыц. Праз тое, што ў Інстаграме ёсць кампаніі, якія гэтым займаюцца, то гэта дапамагае і мне, і іншым людзям у тым ліку знайсці гэтыя кампаніі і дапамагаць ім. Ну, ты просто такая, ты тут про рекламу, тут про доброчинность, и я такие, социальные сетки, это дрянно. И Ольга такая, потрымай мою воду. Як там собираются люди у падарожжа, один добрый у коммуникации, добрый у читании мапы, и другие добрый день, добрый вечер. Вот и я. Я тут просто поставил камеру и слухаю разумную девчонку. Вот это все. Вот. Ну ладно, окей. Поделись тады сваімі вот гэтымі, што будзе добра, калі знікнуць. У мяне быў яшчэ адзін негатыўны. Ён апошні. Дарыце, якія неглыбокі. Ён апошні, але часткова звязаны з першым, і ён жа камунікацыя. Сёння у соцсетках даволі проста злучыцца з людзьмі з аднолькавымі цікавасцямі. А калі уявіць, што няма соцсетак агулам і ёсць толькі смс-кі, то будзе трошкі больш складана знайсці нейкі там чытацкі клуб, ці там клуб людзей, якія займаюцца фітнесам. То бок гэта будзе больш нейкага індывідуалізму, што вось ты абіраеш кнігу і сам яе чытаеш і не можаш яе ні з кім абмеркаваць. Тады мы вярнуліся да дамоў культуры, калі ты прыходзіш і чытаеш там, што там, кружок чытання ўладара пярсцёнкаў, збіраецца аўторак чацвер, а 7:00 вечара. Ну, колькі ты такіх людзей знойдзеш, у якіх аднолькавы даступны час для таго, каб прыйсці ў дом культуры. А онлайн можна сабраць больш людзей. Не, так, я згодны. Это просто, што ты адразу говориш, і я таки думаю, вот, а як бы тады вот мы з гэтага, ну, вот, выходзілі, то бок я умоўна адразу шукаю. Добрый день, добрый вечер. Гэта я. Егорка, добрый день. Назар, добрый вечер. Я готова пераходзіць да пазітыўных бакоў. Давай. Можаш ты пачаць? Пазітыў будзе ў тым, што не будзе гэтага лёгкага дапаміну. І я перакананы, што, магчыма, сённяшнім днём для кагосьці ёсць такое, што, блін, я вот там звыкся перад сыном глядзець там гадзінку, там тыктоку пасля вот гэтага дня, каб это вот там пацюленіць і трошкі неяк распітаваць вось, ну, галаву, то бок, ну, яе асвабадзіць. Хаця яна напружваецца, быццам бы яшчэ больш. Так. Вось, то бок відавочна, што ёсць такое ў людзей адчуванне, хаця насамрэч так яно правільна падкрэсліла, што яно працуе абсалютна наадварот. Але мы не капец, якія эксперты у кантэксце сацыяльных сетак, дапаміну і бла-бла-бла, але тое, што я чытаў пра дапамін, у мяне, дарэчы, відэа на маім канале ёсць уласным пра дапамін. Ха! Інтэграцыя! Спасылку глядзіце ў апісанні. Я думаю, што людзі бы знайшлі, чым заняцца, адкуль бы браць дапамін, альбо агулам, што, ну, хуткі дапамін, ён, умоўна, ну, быў бы тады не патрэбны. Тэарэтычна, калі у вас будзе забыць там кагосьці, можна было б сесці падумаць пра нейкі такі вялікі спіс, там, умоўна, 100 спосабаў падняць сабе, знайсці нейкі хуткі дапамін. І там, каб не... Можа быць, там і будуць соцсеткі, але каб гэта было, ну, розныя варыянты, там, схадзіць, пахадзіць па траве, паціскаць кота. Ну, бок, што калі не толькі соцсеткі могуць даваць, твоя вось гэта версія пра хуткі дапамін, што яго можна з розных крыніцаў знайсці. Я думаю, што хутчэй за сацыяльныя сеткі няма нічога, бо ў сацыяльных сетках у цябе адзін рух, то бок ты робіш просто пальцам. То бок, каб выйсці на двор,
У такое надвор'е трэба апрануцца, дастаць Мы зімовую сёння з куртку. Мы з табой, дарэчы, сёння, як вось калі вясной глядзіш на двор і такі так, чалавек у футры, чалавек у шлёпках. І што мне сёння апранаць? І мы з табой сёння... Табе трэба было ў шортах. Ну, холодны капец. Ну, это кватэры. Ну, і даволі складана давесці чалавеку, што ён можа жыць больш шчаслівае жыццё, калі не будзе карыстацца умоўна тыктокам. Бо калі ты жывеш на гэтым вот роўні нейкага хуткага дапаміну і карыстання тыктокам там кожны дзень, і потым табе гавораць, што ну просто выдалі, і вот заўтра схадзі на двор, і табе будзе кайфова вот просто не веду паглядзець там на птушак, то чалавек, ну, напрыклад, ён можа выдаліць і схадзіць, але ён ну нічога не адчуе за першы гэты дзень, бо это абсалютна іншыя, напэўна, нейкія ну гэтыя нейронныя там сувязі, вот то вот все працуе, і яно адразу так не працуе. Вось. Таму на гэта патрэбны пэўны час. Акрамя дапаміну ёсць яшчэ некалькі бакоў пазітыўных. Адзін з тых, які я знайшла, гэта часткова звязана і са мною. Я думаю, багата з кім гэта можа рэзанаваць. Гэта вось гэтая умоўная «я нічога не паспяваю». То вось там нехта купіў сабе кватэру ў 18 гадоў, пабудаваў бізнес у 22, там 10 дзяцей, 15 катоў, і такога становіцца больш, і ты, ну я сябе параўноўваем свядома-несвядома з іншымі людзьмі, і падаецца, што я нічога не паспяваю. Вось мне 30, там дзе моя кватэра, а там ужо вот Вася купіў сабе трэцюю. Я думаю, што гэта будзе пазітыўным бокам адмаўлення ад соцсетак, бо не будзе такой колькасці параўнання сябе з іншымі людзьмі. І плавна пераходзім у іншы пазітыўны бок, што гэтага ўплыву не будзе на дзяцей і падлеткаў. Што ў іх трошкі больш хліпкая, не хліпкая, напэўна, не тое слово, хліпкая псіхіка. Падлеткі і дзеці, пішыце, што вы пра гэта думаеце у каментарах. У каго там якая хліпкая? Ой, наразца. Зараз там як накідаюць, там што 6-7, там вот нешта вот это вот усё. Што такое? О! Не, нешта чытала, просто што я не зразумела. Я чытаў, я таксама не... Я чытаў, то бок умоўна зразумела, але сэнса не зразумела. Вот. Працягваючы пра хліпкую дзіцячую псіхіку, што, магчыма, будзе трошкі менш самагубстваў людзей. Ну так. Ну і агулам, што, я думаю, людзі бы жылі больш шчаслівае жыццё. Хадзілі бы, нюхалі кветкі, глядзелі на птушак. Ну, просто гэта вот гісторыя пра сацыяльныя сеткі, якую, мне падаецца, што амаль ніхто не ўспрымае правільна, што даволі часта вот людзі, якія чагосьці дасягаюць і паказваюць гэта ў сацыяльных сетках, гэта як-то памылка чалавека, які выжыў, там что-то вот такое. То бок ты глядзіш, напрыклад, калі ты глядзіш не на сваіх знаёмых, то бок калі у тебе 20 знаёмых, і яны усе сабе купілі кватэру 18, то тут уже пытанне да цябе, так. А калі ты глядзіш на блогераў, не ведаю, мільённікаў, не мільённікаў, і глядзіш, што, напрыклад, ну, па-рознаму бывае, камусьці сапраўды пашанціла, хтосьці там багата працаваў, хтосьці вот зразумеў, там, што Інстаграм прыносіць грошы раней і бла-бла-бла, карацей, розныя сітуацыі. Але агулам, што калі ты глядзіш тут блогеры, напрыклад, тебе там 10 блогераў, каму там па 18, там, ад 18 до 25, і у іх там у кожнага ёсць кватэра. То бок, ну, это просто нейкія незнаёмыя людзі, ты не ведаеш, які яны шлях прайшлі, не ведаеш, хто там у іх бацькі, чым гэтыя блогеры займаюцца, як яны агулам туды прыйшлі, бла-бла-бла. То бок, як жыццё іхнае выглядае агулам па сацыяльнымі сеткамі. Вось, то бок, а ты пачынаеш успрымаць, што, блин, это ж думка, усе ўжо купілі кватэру, там купіла 5 чалавек, а тут ужо усе. Падаецца, што чалавечы мозг, я чытаў, што ён, калі ты бачыш людзей, напрыклад, там стаіць 7 чалавек, то ты умоўна мозг ён лічыць 4, і потым ужо далей, ну, умоўна не лічыць. І ён уже людзі. Ага, вот что-то такое. Вот, ну, то ж самае і тут, ну, это ж вот такая база, калі ты, ой, всё, усе просто понакупілі сабе кватэр, а я
нічога не раблю у гэтым жыцці. Прыбраў каціны латок. О, вось, так. Молодец, таксама. Пра памылку чалавека, які выжыў, ты вось бачыш людзей, якія дасягнулі таго ці іншага выніку, але блогераў, якім ад 18 до 25, тых, хто дасягнуў поспеху, там мы не чупляемся да веку ад 18 до 20, любога веку паспяховых блогераў, іх там акруглім 10. Але агулам усіх блогераў, якія спрабавалі, не дасягнулі, спрабавалі, дасягнулі, падалі, то іх жа больш. А там якіх-небудзь Стываў Джобсаў, ёсць жа таксама багата людзей, якія штосьці пачынаюць рабіць, але вось, ягоны шлях склаўся вось так. Але ёсць жа людзі, якія займаюцца там тэхнікай, не тэхнікай, у якіх не выйшла. Але мы-то бачым толькі вось, што Ілон Маск, што там ён дасягнуў. У нас кожны падкаст, і ў кожным падкасці Ілон Маск. Не. Так, гэта правільная такая слушная заўвага, бо багата хто, вот ты якраз таки сказала пра там Стыва Джобса, там агулам там Билл Гейтс, там вот гавораць, што ой, вось там нейкія вот гэтыя такія людзі, якія зарабляюць там багата грошай, яны там кінулі ўніверсітэт, і вот пачалі нейкі там уласны бізнес, і але ніхто ж пры гэтым не фокусуецца на тым, што іншыя 200 нейкіх чалавек, якія там стварылі тое ці сёе, што у іх якраз ёсць вышэйшая адукацыя. Але вось тут вот і я буду такі. Там у гэтым кантэксце гавораць, што гэтыя людзі, яны кінулі там Гарварды, Оксфарды, і вот гэта вот усё, а не нешта там такое трошкі моўна горшае. Карацей, што вот пра гэта гавораць, так што ой, блин, вот і я там кіну, але проста што ёсць жа багата людзей, якія моўна таксама кінулі універсітэт, і ў іх потым кінуліся з моста. А ў іх нічога не выйшла з гэтым, то бок яны, магчыма, пачалі, кажу, нейкі там свой бізнес, нейкія свае праекты, стартапы, бла-бла-бла, і потым гэта ўсё скончылася. Але пра гэта, відавочна, што ніхто не думае пра гэта, ніхто не піша, бо гэта, не цікава. Вось. Але клёва, што апошнім часам я ўсё больш неяк вот бачу, як гэту тэму падымаюць, это, магчыма, на нейкім, то бок, магчыма, мы неяк як грамадства ідзём кудысьці ўперад. Я, прынамсі, бачу нейкі такі тренд. І гэта клёва. Я знайшла яшчэ адзін пазітыўны бок. Давай. Ёсць фоткі ў соцсетках, відосы. І маючы сённяшнія розныя там прылады, штур, вось гэта ўсё, можна стварыць відосік з табой, там, з тваім голасам, даслаць там тваім нейкім сябрам і сказаць, што я ў лякарні, дапамагайце мне вось на гэтую картку. А калі адкаціцца да таго часу, калі няма соцсетак, то бок няма фотак, няма відэа, то бок больш прыватна, калі скараціць, то большая прыватнасць кожнага чалавека. Ну так, ёсць такое. Так, і, напэўна, апошні з майго боку пазітыўны бок. Я сёння проста бахавіца метафор. Апошні пазітыўны бок – гэта змяншэнне пагоні за трэндамі. Гэта часткова, напэўна, звязана з тым, каб параўноўваць сябе з іншымі, але, напрыклад, вот сёння, калі я купляю сабе нейкі крэм для твару, альбо нешта там для валасоў, хутчэй за ўсё я зачаплюся вокам у краме за штосьці тое, што я бачыла ўжо у кагосьці з блогераў. Як, напрыклад, гэтая інтимная пудра с лимоном. Я б ні за што пра яе не падумала, калі б я не ўбачыла ў 3 блогераў, што вот, яна такая клёвая. Яна насамрэч клёвая. Але ёсць жа варыянты не толькі клёвыя, там, з нейкай касметыкай. Трэба тэставаць на сваёй скуры. Зноў жа, не толькі пра касметыку ідзецца. І праз вось гэтае параўнанне і жаданне быць падобным да чалавека, які не існуе, магчыма, гэта штур. У рэальным жыцці людзі імкнуцца мець такія штукі, якія мае вось гэты чалавек. І таму, напэўна, апошні пазітыўны такі бок – гэта тое, што людзі будуць менш гнацца за гэтымі трендамі. Я ў гэтым кантэксце і агулам пра тое, што мы вот гаворым пра сацыяльныя сеткі, падумаў пра тое, што цікава, як бы змяніліся сацыяльныя сеткі, калі б усе людзі былі ідэальныя ў кантэксце тэрапіі, вот не было нейкай зайздрасці, не было б жадання. Сумна было бы. Чаму было бы сумна? Неяк усё, як трошкі пра робатаў нешта, што ўсе аднолькавыя. Усе розныя, проста што ты, напрыклад, калі глядзіш... Проста ідэальныя. Не,
я не пра гэта, я пра тое, што калі ты глядзіш, напрыклад, на блогера, які нешта там рэкламуе, што вот усе людзі, яны могуць умоўна неяк крытычна падысці да таго, такі мне, напэўна, падабаецца, куплю. Што ты купляеш гэта простое, што там не ведаю. Ты купляеш гэта свядома. Вось. Уявім сабе, што ўсе людзі, яны прымаюць тое, што яны хочуць, напрыклад, калі ты хочаш увагі, ты так, я хачу увагі, таму публікую дубку. Вось. То бок я вот маю на увазе, што вот такіх вот гэтых нейкіх праблем вот нутраных у людзей, калі б іх вось не было, і былі б людзі вот нейкія свядомыя. Бо багата же якраз такі вот, у сацыяльных сетках вот это вот все тренды, параўнанні і бла-бла-бла, што гэта, на маю думку, часткова праз нейкае непрыманне сябе, пра што-то вось такое, пра жаданне вот быць вот іншым, як вот ты гаворыш, як іншыя там блогеры, блогеркі і гэтак далей. Вот. І цікава, як бы змяніўся агулам блогінг, як бы у рэкламу у блогераў бы змянілася, калі б это было ўсё, калі б людзі былі вот больш такія свядомыя, нейкія, адсочвалі гэтыя ўнутры сябе вот этой моманты, што тут мяне гачком неяк чапляюць. Мне спадабаўся, дарэчы, твой тейк пра ўвагу. Зараз будзе нешта пра дубкі. Спасылка ў апісанні. Не, я думаю, што гэта, магчыма, можна аднесці да негатыўнага боку адмаўлення ад соцсетак. Што ў соцсетках можна атрымаць больш увагі. То бок, маючы смс-кі і званкі, што там дыскі, касеты, я вот, не ведаю, там хожу, займаюся танцулямі. Я калі хачу атрымаць увагу, мяне ўбачыць моя трэнерка, ты і ўсё. Так, бо ёсць жа багата розных штук, вот, якія звязаны з сацыяльнымі сеткамі. Насамрэч, я пра гэта гаварыў трошкі ў самым пачатку, калі гаварыў пра блогераў, прадзюсараў, там тых, хто здымаюць відосы, і это вот усё там тое, што ў сацыяльных сетках, што ёсць людзі, напрыклад, якія у жыцці яны не могуць праяўляцца так, як яны могуць праяўляцца ў сацыяльных сетках. То бок ты, напрыклад, у тебе, умоўна, не ведаю, ёсць магчымасць хадзіць, танцаваць у нейкі там кружок, у групу, там выступаць на месцкіх нейкіх там імпрэзах, умоўна, але ты вот такая... не хачу, вот не ведаю, танцаваць дома і публікаваць гэта ў сацыяльныя сеткі, у якіх магчыма больш людзей цябе ўбачыць, там відос зляцеў на 1 мільён, а недзе там вот на нейкай там імпрэзе, нейкім канцэрце на цябе там глядзіць там 500 чалавек, напрыклад, то бок вялікая розніца, але у сацыяльных сетках ты кантралюеш, там, не ведаю, каментары, ты там кагосьці можаш там заблакаваць, там можаш неяк сябе, на відэа там недзе нешта там выразаць і гэтак далей. Вось, таму... Склеіць. Вось, таму так. Што мы скучылі на негатыўным... Чаму на негатыўным? Наадварот жа, што сацыяльныя сеткі вот даюць гэтую магчымасць праяўляцца. А мы-то гаворым пра тое, што соцсетак няма, таму няма магчымасці праяўляцца. І скончылі мы на негатыве. Не, мы тут так трошкі разважаем. Вось не тое, каб што нам тут трэба, як это, прысуд зараз зрабіць. Усе адмаўляемся ад соцсетак. Выдаляем Apple, Google, паглядзелі гэты выпуск і ўсё. Пайшлі гуляць. Пайшлі на двор. Пайшлі вот это вот усё. Хадзіць па траве, нюхаць птушак. Карацей, напэўна, неяк так. Як і заўсёды, калі ласка, пішыце у каментары, магчыма, мы нейкі бок не захапілі. Мне падаецца, тут такая тэма, што тут можна яшчэ чапляцца з розных бакоў. Таму мы 100% не ахапілі ўсё, але як тэма на падумаць, мне падаецца, клёва было. Я думаю, што я калі буду гэта монтажаваць, у мяне там было пару нейкіх такіх момантаў, што это можна вылучыць у асобную нейкую тэму, і мы, магчыма, да гэтага вернемся. Вось, таму спадзяюся, што агулам было неяк цікава і, магчыма, нават трошачкі карысна. Вот. Дзякуй вялікі за прагляд. Всё, шчасліва. Блядь.